Алла Клімянок, паэт, журналіст, літаратурны блогер, аўтар 4 кніг паэзіі, бард, лаўрэат рэспубліканскага літаратурнага конкурсу «Лепшы твор 2010 года ў галіне паэзіі», лаўрэат конкурсу рукапісаў «Імя цёткі». Працуе кіраўніком літаратурна-драматычнай часткі Мінскага абласнога драматычнага тэатра, піша музыку на свае вершы і вершы беларускіх паэтаў. Жартаўлівая аўтарская песенка пра залішні давер да нетрадыцыйнай медыцыны, асабліва замежнай. А жыхарам Цібету не трэба інтэрнэту, іх не цікавіць космас і навакольны свет, з іх кожны ў пашане, калі ён у нірване, жывуць як пурытане, і кожны з іх паэт. У жыхароў Цібету бывае толькі лета, таму ім не патрэбны ні боты, ні кажух. Яны ўсе хлебаробы, аратыя не снобы, не страшны ім хваробы, і кожны першы зух. Вялікіх рэк пачатак, дзе ходзіць сыты статак, каменны ідол Будды, як шэрая гара. Цытаты Далай-ламы, манастыры і храмы, палацы, ступы, драмы, шкада няма цара. Каб цар быў у Цібеце, былі б у інтэрнэце і бачылі, што ў свеце навука і прагрэс. Але ў іх Далай-лама з патрэцікамі ў крамах, лагодны і рахманы, як хвораму кампрэс. А на гарах Цібета не дужа многа кветак, ды зёлкамі лякуе народны эскулап. Ляцяць сюды лячыцца ўсе, каму не спіцца, хто дактароў баіцца, француз, казах, араб.